Вітаю вас, шановні читачі! Полоцький вестник спешається до вас завсёди з добрими новинами. На гэтым тыдні воїни-інтернаціоналісти адзначаць день виводу войскаў з Афганістану. З пагранічнікам Сергеем Пузікавым знайомцеся ў свежым нумары Полоцкага вестніка. У 2017 годзе ў Полоцку будзе рэспубліканскае свята «Дзень пісьменства». Пра дзейнасць музея беларускага кнігадрукавання чытайце ў свежым нумары. Як сельская глыбінка ахоплена таварамі і паслугамі, даведаецеся з матэрыяла пра работу Полацкага райпа. Як зменіцца Полац, калі ажыццявіцца праект «Гарсвятло», даведаецеся ў свежым нумары Полацкага вестніка. Як заўсёды ў пачатку тыдня вы знойдзеце ў газеце выпуск старонкі «Дзелавы аўторак» і, канешне, чарговыя свечкі для нашых падпісчыкаў для ўдзелу ў нашай юбілейнай акцыі. Таксама запрашаю прыняць удзел у фотоконкурсе да стагоддзя Полацкай газеты. Полацкі вестнік. Газета на ўсе 100.